Гісторыя Беларусі багатая на падзеі. Нашы землі знаходзяцца на скрыжаванні шляхоў паміж захадам і ўсходам. Таму здаўна яны аказваліся арэнай шматлікіх бітваў і спусташальных войнаў. Першай дзяржавай на беларускіх землях было Полацкае княства, якое існавала ў 9-13 стагоддзях. Ім кіравалі мудрыя і мужныя князі. Самы славуты сярод іх Усяслаў Чарадзей. Народ прыпісваў яму незвычайныя якасці. Казалі, што Усяслаў мог ператварацца ў сокала ці ваўка, таму і празвалі яго Чарадзей. Князь Усяслаў, мудры правіцель, мужны воін, змагаўся за незалежнасць полацкай зямлі, імкнуўся ўмацаваць і ўзвысіць Полацкае княства. Унучкою легендарнага Усяслава Чарадзея была князёўна Працлава. У гісторыю яна ўвайшла як Еўфрасіння Полацкая. Працлава стала манашкай і прысвяціла сваё жыццё асветніцкай дзейнасці. Яна заснавала спаскі манастыр у Полацку, адкрыла пры ім майстэрню па перапісванні кніг, стварыла школу для дзяцей. Еўфрасіння Полацкая лічыцца нябеснай заступніцай Беларусі. Па замове славутай асветніцы майстар Лазар Богша стварыў крыж Еўфрасіні Полацкай, сапраўдны мастацкі шэдэўр. Ён быў зроблены з кіпарысу, аздоблены каштоўнымі камянямі, залатымі і сярэбранымі пласцінамі, з выявамі Ісуса Хрыста, Маці Божай і святых. Гэты крыж стаў святыняй беларускага народа. Падчас Вялікай Айчыннай вайны святы крыж бясследна знік. У 1997 годзе ён быў адноўлены мастаком Міколам Кузьмічом і цяпер захоўваецца ў Полацкім Спаса-Еўфрасінніўскім манастыры. У сярэдзіне 13 стагоддзя, каб супрацьстаяць знешняй небяспецы, набегам мангола-татараў і нападам рыцараў-крыжакоў, нашы продкі аб'ядналіся з суседнімі плямёнамі балтаў. Так утварылася новая дзяржава – Вялікае княства Літоўскае. Яе першым правіцелем стаў князь Міндоўг, які вёў паспяховую барацьбу з тэўтонскім і лівонскім ордэнамі крыжакоў. У 1410 годзе адбылася вялікая Грунвальдская бітва, падчас якой крыжакі былі разгромлены аб'яднанымі войскамі Вялікага княства Літоўскага і каралеўства Польскага. Беларускія землі дасягнулі ў той час сапраўднага росквіту. Дзяржаўнай мовай Вялікага княства Літоўскага была беларуская. На ёй пісаліся загады, указы, вялося справаводства, былі распрацаваны зводы законаў, статуты Вялікага княства Літоўскага. Апошні з іх, статут 1588 года, быў такі дасканалы, што аказаў уплыў на стварэнне сістэмы законаў у многіх еўрапейскіх краінах. Гісторыя пакінула нам імёны выдатных людзей таго часу, якія вельмі любілі свой народ і радзіму. Навуковец і асветнік Францыск Скарына стаў першым друкаром сярод усходніх славян. Ён выдаў Біблію у 23 кнігах на беларускай мове, жывой мове свайго народа. Мікола Гусоўскі, паэт і асветнік, стварыў знакамітую песню пра зубра. У 1569 годзе Вялікае княства Літоўскае і каралеўства Польскае аб'ядналіся ў новую дзяржаву – Рэч Паспалітую. Але многія грамадскія і культурныя дзеячы Вялікага княства Літоўскага імкнуліся захаваць культурныя асаблівасці сваёй краіны, беларускую мову. Грамадскі і царкоўны дзеяч, педагог і пісьменнік Семён Полацкі выкладаў у брацкай школе пры Багаяўленскім манастыры ў Полацку. Пісаў вершы на беларускай, польскай, лацінскай і царкоўна-славянскай мовах. Па запрашэнні рускага цара Алексея Михайловича
Семён Полацкі, адзін з самых адукаваных людзей 17 стагоддзя, стаў настаўнікам яго дзяцей, у тым ліку будучага расійскага імператара Пятра I. У Маскве беларускі паэт заснаваў друкарню, дзе выдаваў свае кнігі. Рэч Паспалітая праіснавала больш за 2 стагоддзі. У выніку яе падзелу паміж суседнімі дзяржавамі Аўстрыяй, Прусіяй і Расіяй у канцы 18 стагоддзя беларускія землі ўвайшлі ў склад расійскай імперыі. Пачаўся новы этап у жыцці нашых продкаў. Адной з самых значных падзей у гісторыі Беларусі 19 стагоддзя было паўстанне 1863-1864 гадоў супраць царызму, адным з кіраўнікоў якога на беларускіх землях быў Кастусь Каліноўскі. Нястомным абаронцам народа быў пісьменнік, публіцыст Францішак Багушевіч. Юрыст па адукацыі, ён выступаў мужыцкім адвакатам, бясплатна абараняючы сялян у судзе. Багушевіч выдаў 2 кнігі «Дудка беларуская» і «Смык беларускі». А ў кнігах яго нязгода з несправядлівасцю і вера ў перамогу праўды.